Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. У той час Jezus сказав своїм учням: «Кажу вам, коли справедливость ваша не перезуйде справедливость книжнику и фарисею, то вы не увойдете у владарства небесное. Вы чули, что было сказано продкам: не забивай, а кто забье, подпадає под суд. А я кажу вам, что кожный, кто гневается на брата своего, подпадає под суд. Вы чули, что сказано: не распустничай. Я ж вам кажу, кожний, хто з пожадливостю глядить на жанчину, уже учинив з нею розпусту у серці своїм. Ви чули, що сказано було продкам: не присягай фальшиво, а виконуй перед Богом присяги свої. Я ж кажу вам, не присягайте на Богу. І нехай буде слово ваше так, так, не, не. А що звиш? Гета от злого. Гета слово Пана. Запрошаю деток ближей до алтаря. Детки, скажите, коль ласка, что такое люстерка? Зеркало. Малычина Саша. Зеркало. У кого дома есть люстерка? Поднимите руки. У кого есть дома зеркало, люстерка? Большое и маленькое. Опустите. Для чего служит люстерка? Чтобы смотреться, як ты выглядишь. Хто каб глядеться і не почув, каб глядеться, Смотреть, як ты выглядишь. як ти виглядаєш, да? Любите у люстерка глядеться? Хто любить у люстерка глядеться? Добре, добре. Девочки люблять обично, да? А мальчики так само. Хто сьогодні глядівся у люстерка? Цудоўна. Детки, а здаралася вам пачуць такую фразу от мамы альбо таты, калі или тата, или мама заусміхаліся і сказали: а ты у люстэрка глядзеўся сёння? Каму здаралася чуць такую фразу? Иди поглядзіся у люстэрка. Да? Почакай, Данік яшчэ. Да. Ёсць такія? Хто чуў такую фразу? Я ў дзяцінстве чуў. Мама часам мне казала. Да. Было такое? Да. Што бацькі маюць на ўвазе, калі жартам гавораць так: ідзі паглядзіся ў люстэрка? Ну, Данік. Это значит, что у тебя что-то на лице. Хто яшчэ, як думае? Либо у тебя на голове какая-то неприемная прическа. Што яшчэ можа быць? Калі тата альбо мама кажуць: ідзі паглядзіся ў люстэрка, і усміхаюцца, што можа быць яшчэ? Можа на твары быць нешта непрыемнае, штосьці яшчэ, некаторае ты не бачыш, а штосьці непрыгожае бывае. Бывае, напрыклад, так, што калі заданне домашняе робіце, і ўзяць ручкай, думаючы, лицо памазаць сабе бываеце, і не бачыце. Бывае штосьці, напрыклад, плямка появіцца, якая ты бачыш? Не бачыш. А што дапамагае люстэрка зрабіць? Поглядеть. Яна дапамагае паглядзецца, які ты, і ўбачыць. Люстэрка дапамагае убачыць тое, чаго часам не бачым мы. І глядзіце, вельмі часта бацькі нас не крытыкуюць, які ты брудны, толькі ідзі паглядзіся, каб ты сам убачыў, і ты ведаеш, што трэба зрабіць. Калі, напрыклад, у нас твар выпацканы, што трэба зрабіць? Ты б убачыўся ў люстэрка, пасмяяўся: ну як я мог так хадзіць? І што ты робіш? Ну? Моем. Канешне, мы хочам памыць наш твар, каб мы выглядалі прыгожа. Калі ў нас на галаве, як Данік сёння сказаў, гняздо птушынае, да? Глядзішся ў люстэрка, а ты ідзеш у касцёл. Што трэба зрабіць? Пераплесціся. Девочкам пераплясціся, а мальчыкам?
Причесаться. А мальчикам треба взяти розчосочку і причесатися, каб пригоже виглядати. Дітки, для чого ми це робимо? Ну, Пригожа сказав, скажи це ще раз. Чтобы быть красивым. Мы хотим быть чистые, опранутые, прибрані, каб виглядати пригожими. Скажите, хто з вас любить бути пригожим? Хто з вас, слухайте, хто з вас любить бути пригожим? Молодці. А хто з вас не любить бути пригожим? Є такі? Не вірю тобі, Данік, бо ти навіть боїшся руку витягнути. Кожен з нас хоче бути пригожим, каб нас любили, каб з нами сябравали, каб ми могли так само сябравати з іншими. Дітки, але є ще інша реч. А як перевірити, чи чистою з'являється моя душа? Тіло ми можемо перевірити у люстерка, поглядівши. Як перевірити, чистою з'являється моя душа, чи ні? Ну, хто підкаже? Сходить у костел и спросить у ксенза. Да, можно спросить у ксенза. Александр не до конца будет ведать, чистая у тебе душа, ці не чистая, бо я не ведаю твоего життя. Як зробить, що зробить, каб доведаться, ці чистая моя душа? Надо спросить у Бога. Вельми видатно. А яшчэ, што з'яўляецца духоўным люстэркам для нашай душы, каб убачыць, чистая душа ці не? Ну, откажите мне, вы ж мудрые. Молитва. Молитва, ну, яна дапамагае лячыць, але убачыць, здыагназаваць, чистая душа ці не? Што з'яўляецца таким духоўным люстэркам, дзе я могу ацаніць, брудны я, душа моя брудная ці не? Мы душу не можем дотронуцца, мы душу не можем у люстэрку убачыць, гледзячы на наше тело, але ёсць магчымасць убачыць, ці моя душа брудная ці не. Нужно творить добро и помогать слабым. Не до конца, но, Аня, Надо сходить на споведь. мы говорим про то, як пачысціць душу. Дзетачкі, заўсёды таким духоўным люстэркам, Данік, калі ласка, трошку вядзі сябе лепш, добра? Заўсёды духоўным люстэркам з'яўляецца Божыя прыказанні, дзе мы ведаем, ламаем іх ці не, захоўваем Богу вернасць ці не захоўваем. І Божыя прыказанні з'яўляюцца духоўным люстэркам для кожнага з нас. Данік, я цябе прасіў не перашкаджаць, добра? Дзеткі, памятаем, наше цело ці бруднае можам убачыць у люстэрка, нам можуць падсказаць іншыя, душу не заўсёды іншыя бачуць. Мы не заўсёды бачым бруд нашай душы, але прыказанні яны дапамагаюць. І сёння Ісус Христос гаворыць: я перад табой кладу выбар. Можаш выбіраць добро і зло. Ты свабодны. Але памятай, што не заўсёды твой выбар вядзе да таго, што добрае. І калі сёння Бог гаворыць, што ад цябе залежыць добро, то надо выбирать доброе. Детки, чему треба выбирать добро? Апошнее пытание, которое я сегодня задаю. Чему треба выбирать добро? Отказ есть у другим читанні, хто сегодня слухав уважливо. Я откажу. Тому что Бог говорить, ані вока чоловіка не бачила, ані вуха чоловіка не чула, як великие речі подрахтовав Бог для тих, хто верний Йому. Ідіть, дітки, до своїх батьків. Данік, вертайся на місце. Сённяшняе Божае Слово, яно вельмі лагоднае. Нават хацелася б сказаць, што яно вельмі Божае, адкрываючае сутнасць Богу. Бог ніколі не змушае. Сённяшняе першае чытанне вельмі прыгожа паказвае, што Бог дае выбар. Чалавек мае права выбіраць. Мудрасць Сіраха гаворыць аб тым, што Бог пакідае перад табой добро і зло, агонь і ваду, жыццё і смерць. Што спадабаецца табе, маеш права выбару. Але адначасова, хоць тут не дадаецца, але ёсць перакананне, што маеш таксама браць адказнасць за свой выбар
і за наступствы гэтага выбару. І вялікая мудрасць Пана, як гаворыцца сённяшняю першым чытанні, это тое, што Пан Бог запрашае да выбара добра, але кожны чалавек выбірае сам, як жадае. Сённяшняе першае чытанне таксама паказвае, што дастаткова чалавеку інструментаў, патрэбных рэчаў, дароў, каб выбіраць добро. Ён мае дастаткова усялякіх інструментаў, патрэбных для таго, каб гэтае добро выбраць. Пытанне, ці заўсёды чалавек гэта выбірае. Думаю, мы лепш ведаем. Ведаеце, сённяшняе другое чытанне таксама вельмі яскрава, ласкава, прыязна паказвае, для чаго трэба рабіць, Бог запрашае рабіць добро. Тое, што сказаў я на спатканні з дзеткамі, што менавіта Бог нават вока не бачыла, вуха не чула, што Бог падрыхтаваў для чалавека, які яго любіць, які выбірае тое, да чаго запрашае Бог. І сённяшняе Евангелие, яно таксама не дакарае, але менавіта звяртае увагу. Не забівай, не чужалож, не сведч фальшыва, і мова твая няхай будзе вельмі простая. Так, так, не, не. Ведаеце, я як святар сустракаюся з такім досведам вельмі часта, а зазвычай гэты досвед датычыцца людзей, якія не з'яўляюцца асобамі, якія пазналі глыбока Бога, яго сутнасць, але з такім досведам. Ойча, разумееце, хоць даўно не быў у споведзі альбо не была, але я ж нікога не забіла, нікога не пакрыўдзіла, я жыву адна, все ў мяне ў парадку. Ведаеце, як быццам бы грэх звужаўся б да адной катэгорыі, і гэты грэх быў бы найважнейшы. Я нікога не пакрыўдзіў, нікога не абмануў, нічога не ўкраў. Да, гэта важныя рэчы, але гэта абсалютна не з'яўляецца прыказанне з найважнейшых. Прыказанне найважнейшае заўсёды з'яўляецца першым, якое дае Бог. І, па-першае, запрашае Бог уважліва слухаць і памятаць, што я, Бог твой, адзіны. І галоўнае прыказанне – любі твайго Бога. Ведаеце, у чым праяўляецца любоў? Як сужанскія пары, кожны адветіць, што значыць для мяне любоў. Калі мяне чуюць, паважаюць, дапамагаюць, разумеюць і гэтак далей. Калі мы разумеем, што значыць любоў у сужанскіх адносінах, то менавіта не было праблемы і не павінна быць праблемы зразумець, а што значыць мець любоў да Бога. Пытанне тако ў тым, што Бог не бачны. А ў сужанстве асобы бачныя, ці блізкія асобы, мы іх бачым, можам размаўляць, чуць, бачыць рэакцыю, зваротныя, скажам, словы. З Богом часам бывае іначай. Але спосаб, у які я чыню, падыходжу да Бога, ён не мяняецца. Я шаную тое, што запрашае Бог. Я берагу тое, што запрашае Бог. Сцерагу ўсім сваім сэрцам. А калі здарыцца ўсё ж такі ад Бога адысці і зламаць прыказанне, я маю лекарства. Я іду на сакрамент споведзі, таму што адчуваю віну, што зграшыў перад Богам і бліжнім. Але я берагу тое, што найважнейшае. І ведаеце, калі глядзець у такім ракурсе на вернасць Богу і адыход ад Бога, то я думаю, што ў жыцці кожнага з нас шмат паявіцца пытанняў аб грэшнасці і святасці жыцця. Калі глядзець так, як Бог запрашае, то я буду шанаваць іншыя прыказанні. Памятай дзень святы святкаваць. І гэта не толькі фармальнасць. Калі, напрыклад, у сужанскім жыцці муж і жонка жывуць фармальна, то есть разам жывуць пад адным дахам, але не адзываюцца і выконваюць суха свае абавязкі, ці доўга такое сужанства вытрывае? Я сумняваюся, і цяжка было б такія адносіны назваць адносінамі сужанскімі. Ёсць штосьці, што яднае, можам назваць такое нейкая хімія паміж сужанкамі, таямнічая мова, дзе разумеюць сябе з паўслова. А як выглядае мой дыялог з Богам? Часам бывае так, што гэтае прыказанне дзень святы святкаваць, любіць Бога ўсім сваім сэрцам, абмяжоўваецца толькі да пэўных рытуалаў альбо паставіў галачку «дзень залічаны». І нават не было такога моманту, што я у парыве свайго ўнутранага міру скіраваў сёння сэрца да Бога. Хай гэта будзе парыў такога характару, што, Божа, я далёка не дацягваю да той дасканаласці, да якой ты запрашаеш. І гэта правільна, таму што Бог прыходзіць не да справядлівага і святога. Бог прыходзіць да грэшнага і слабага, каб яму
дапамагчы узняцца да гэтай Божай вышыні. І менавіта, калі мы спазіраем на Божыя прыказанні з гэтага ракурсу адносінаў, а таксама, калі чуем словы, што узнагарода вялікая за гэтыя верныя адносіны, то, конечно, хрысціянскае жыццё мяняецца ў карані. Ведаеце, гэтыя словы можна вельмі лёгка звязаць крыху з калядным візітам, хоць зазвычай пробаш мае абавязак пад канец каляднага візіту падсумаваць гэты калядны візіт. Але я хачу дакрануцца аднаго элементу з каляднага візіту, які працягваецца, вяртаецца як бумеранг ужо тыднямі. Да? І думаю, што гэты элемент варта дакрануцца. Некаторыя з асобаў задаюць пытанне: а ці ксёндз маеце абавязак прыхадзіць кожны год да мяне з калядным візітам? Год назад быў. Асвяціў, няўжо асвячэнне страціла моц? Хачу сказаць, што гэта пэўныя толькі адгалоскі, якія нюансы час ад часу ад кагосьці прыходзяць, але не паўтараюцца. Ведаеце, калядны візіт – это не пытанне таго до конца, што ксёндз асвяціў і асвячэнне страціла моц. Калядны візіт – это пытанне веры. Бо Езус Христос выразна зазначае, што святар – это прадаўжэнне маіх рук, альтер Христос, другі Христос, які прыходзіць у сям'ю ад імя Бога. І это пытанне нашай веры. Вельмі часта, канешне, крыўдна часам чуць, што «Ой, ксёндз, ідзець, надо готовить есть» или «грошы готовить». Хоць раз ксёндз сказаў, што это важна? Ні разу. Але ксёндз зазначае, што кожны дар будзе прыняты. Але тое, што найважнейшае, это менавіта з верай прыняць святара, які прыходзіць ад імя Бога, каб даведацца аб рэлігійным жыцці, каб умацаваць менавіта у тых справах, якія патрабуюць умацавання, каб святару можна было задаць пытанні, які часам бываюць складаныя, няёмкія, адносна сакраментальнага жыцця, пытанняў веры, пытанняў жыцця касцёла. Это вельмі выдатны час, каб менавіта індывідуальна сустрэцца са святаром. Ведаеце, наша парафія мае вялікі плюс, таму што святар у нашай парафіі можа гадзіну, нават 2 пабыць на калядзе, удзяліць час у сямейнай абстаноўцы нашага жыцця. Напрыклад, на Гродзеншчыне некаторыя парафіі такого плюса не маюць. Святар у некаторыя сем'і прыходзіць раз на 3 гады, і раней не можа прыйсці, і это прыход на 5-7 хвілін. Яны радуюцца, людзі радуюцца, калі святар на 5-7 хвілін заходзіць у кватэру, таму што парафіі вельмі вялікія, як Вішнявец, Дзевятоўка, там 1000 людзей, 1000 католікаў, і святар не мае шанс прыйсці. Мы маем эксклюзіўную магчымасць, але гэта больш пытанне веры. Святар заўсёды стараецца далікатна захоўваць гэтую прастору свабоды, але адначасова мы, як асобы веруючыя, павінны мець здаровы позірк на жыццё касцёла і на падыход да веры. А здаровы позірк заўсёды будзе берагчы той праўды. Святар прыходзіць ад імя Хрыста. Ведаеце, мяне непакоіць трошку іншая праўда, которая часам праяўляецца, што в нашай парафіі ёсць асобы, которые на працягу 8 гадоў ні разу не запрасілі святара, хоць рэгулярна часам ёсць у касцёле. І калі задаю сабе такое пытанне, адказ знаходжу адзін. Гэтаму рашэнню вельмі часта паспрыяла канфліктная сітуацыя нашай парафіі. Калі адыходзіў адзін святар, прыходзіў другі, і адзін не смог зрабіць до конца атмасферу Божий, і другі внёс разлад. І менавіта разлад заўсёды уносіць падзел, заўсёды уносіць крыўду і боль. І таму хочацца, аб гэтым трэба казаць, таму што хочацца, каб парафія жыла ў адзінстве, каб гэта ніколі не дакраналася нас, але заўсёды падзел уносіць зло. І цешыцца тады толькі сатана. І таму, паважаныя парафіяне, усялякай цаной трэба дбаць аб тым, каб у парафіі была еднасць, каб гэта не была прастора для таго, каб сатана мог засеяць сваё зярно. Да, гэтыя словы добра было б скіраваць і святарам, которые калісьці вялі службу, і каб таксама пачулі, бо гэта лекцыя для кожнага, але факты ёсць фактамі, што ёсць наступствы гэтых лекцый. І гэта таксама боль, з которым сустракаемся. Узлюбленыя, няхай сённяшняе Божае Слова, якое запрашае нас берагчы адносіны з Богом, якое ў спосаб далікатны, лагодны паказвае
карысць, такое, если можна сказаць, адносінаў з Богам. Ані вока не бачыла, ані вуха не чула, што Бог падрыхтаваў таму, хто захоўвае вернасць яму, хто любіць яго. Няхай гэта будзе запрашэннем, каб мы былі людзьмі міру, супакою, дабрыні і людзьмі, якія ўносяць Божые натхненне ў сваё асяроддзе, асабліва ў асяроддзе сваёй сям'і. Няхай гэтыя словы стануць для нас прысутнымі, рэальнымі, і няхай Бог заўсёды пребывае ва ўсёй паўнаце сярод нас. Амен.